Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Хлопчыкі, а у вас ёсць планы на сёння пасля заняткаў? Хаця, чаго я пытаюся? У вас ёсць планы на сёння пасля заняткаў? Вось дык справы. Цікава, і якія у нас планы? Мы пойдзем у лес назіраць за птушкамі! Фу, гэта яшчэ нічога. Разам з тым праверым, ці спадабаліся шпакам дамкі, якія мы змайстравалі і развесілі на дрэвах. У Башы шпакоў будзе здорава. Гэта вельмі цікавыя птушкі. Ага, я рыхтавалася да прагулкі і шмат пра іх даведалася. Я таксама магу падзяліцца тым, што ведаю пра гэтых пернатых. Тады мы з задавальненнем вас паслухаем. Ды яшчэ і паглядзіце. Шпакі прыляцелі! Шпакі прыляцелі! Гэтыя птушкі сапраўды прылятаюць з выраю аднымі з першых. Яшчэ ляжыць снег, а шпак ужо важна крочыць па зямлі, шукае ў прагалінах насякомых. А можа ён у гэты час яшчэ і хваліцца сваімі пёркамі. Сапраўдны моднік, бліскучы чорны касцюм у жоўтыя кропачкі. А вы ведалі, што першымі з выраю вяртаюцца самцы? Яны адразу пачынаюць будаваць гнёзды ў дуплах ці абжываць драўляныя дамкі шпакоўні, якія змайстравалі для іх людзі. Не для кожнай птушкі людзі будуюць прыгожыя дамы, але шпакі заслужылі такую пашану. Па-першае, яны вельмі добра ладзяць з людзьмі, ніколечкі іх не баяцца. А па-другое, гэтыя птушкі цудоўныя ахоўнікі садоў і агародаў. За цёплыя месяцы шпакі паспяваюць знішчыць да 6000 майскіх жукоў, мноства караедаў і іншых насякомых, якія наносяць шкоду ўраджаю. Таму людзі паважаюць шпакоў і вельмі хочуць, каб менавіта ў іх двор яны прыляцелі з выраю. Калі шпакі-самцы зробяць утульнае гняздо ці шпакоўню, з цёплых краёў вяртаюцца самачкі. Шпакі знаходзяць сабе пару і выводзяць птушанят. За вясну і лета яны могуць вывесці іх 3 разы. Яшчэ ў шпакоў ёсць цікавая асаблівасць. Яны цудоўна пераймаюць розныя гукі і могуць паўтарыць іх адзін у адзін. Так што не здзіўляйцеся, калі на дрэве хтосьці пачне мяўкаць, гаўкаць, пішчаць, як сірэна, ці ўвогуле загаворыць чалавечым голасам. Тое не чароўная птушка, а звычайны шпачок. Так што яны могуць запрасіць вас не на канцэрт вясновай музыкі, а на выступленне артыстаў-парадыстаў. Сёння будзеце прагульвацца па двары, звярніце ўвагу на шпакоў. Пацікаўцеся, якімі галасамі яны ўмеюць гаварыць. Дзякуй за цікавае знаёмства. Шпакі сапраўды незвычайныя птушкі. Дарэчы, адны з самых шматлікіх у Беларусі. Лічыцца, калі шпакі прыляцелі, пачалася сапраўдная вясна. А шмат шпакоў да добрага ўраджаю. Вось такія цікавыя птушыныя прыметы. А я веду яшчэ адну вельмі цікавую прымету. Уключыў добраранак, абавязкова ўбачыш некалькі мультфільмаў. Давайте зараз адзін з іх і паглядзім. Хлопчыкі, я вось падумала, мы сёння збіраемся на прагулку ў лес. Ну так, ты ж нас запрасіла. А як вы думаеце, каго, акрамя птушак, мы можам у лесе сустрэць? Каго б ты хацела, Кась? Не ведаю. Зато дакладна ведаю, каго б не хацела. Напрыклад, ваўка ці мядзведзя. У мяне ёсць адзін знаёмы мішка Топа з калыханкі. І я лічу, што гэтага дастаткова. Ну, Кася, сустрэць ваўка ці мядзведзя непадалёк ад населеных пунктаў даволі складана. Тады прагулка не адмяняецца. А ты хацела адмяніць? Ні ў якім разе. Просто я вельмі прадбачлівая. Вось і задумалася, да сустрэчы з кім трэба падрыхтавацца. Ну, можна ў якасці падрыхтоўкі прыхапіць з сабой арэхаў ці семачак. Лесик, ты што, баішся проголодацца? Кася, думаю, лесе клапоціцца не пра сябе. Арэхамі і семечкамі любяць частавацца вавёркі. Жартуеце? Іх так проста сустрэць? Вядома, Кася,
Некаторыя вавёркі нават у парках гарадскіх жывуць і адчуваюць сябе там цудоўна. Ой, вавёркі вельмі прыгожыя. І я, між іншым, многа пра іх ведаю. Много, але не ўсё. Лесик, ты хочаш здзівіць нас цікавымі фактамі пра вавёрак? Могу паспрабаваць. Паспрабуй, разумнік. Уявіце сабе, кожная вавёрка саджае больш дрэваў, чым звычайны чалавек. Лесік, гэта усім вядомы факт. Магчыма, не ўсім. Расказвай, Лесик, чаму так адбываецца. Справа ў тым, што ў вавёрак, аказваецца, зусім дрэнная памяць. Уяўляеце, яны хаваюць пад зямлю жалуды, семачкі і арэшкі, каб потым з'есці. Але на большую частку сваіх прыпасаў вавёркі забываюцца. Яны прарастаюць. І так з'яўляюцца ў лесе новыя расліны, дубкі ды ляшчына. Гэта той рэдкі выпадак, калі дрэнная памяць ідзе на карысць. А вось яшчэ цікавы факт. Ці ведаеце вы, што вавёркі з'явіліся на зямлі больш за 50 мільёнаў гадоў таму? Ого! Атрымліваецца, яны бачылі дыназаўраў? Ага, вось ты і здзівілася, Кася. Вучоныя лічаць, што вавёркі продкі ўсіх грызуноў, якія зараз жывуць на зямлі. Ого! Амаль 2000 відаў сучасных грызуноў з'явіліся дзякуючы вавёркам. Вось такія яны. Нічога не скажаш. Здзівіў, Лесік. І працягну здзіўляць. Тое, што вавёркі скачуць з дрэва на дрэва і нават могуць лятаць лепш за некаторых птушак. Гэта усе ведаюць. А тое, што вавёркі выдатныя плыўцы. Ого! Думаю, гэта мала хто ведае. Прызнаюся, я пра вавёрак-плыўцоў не чула. Дзякуючы свайму лёгкаму цельцу і паветраным пухіркам, якія застаюцца ў густой поўсці вавёркі, яны могуць лёгка пераплываць ручаі і нават невялічкія рачулкі. Уяўляю, плыве такая вавёрка і вяслуе хвастом. Не, Кася. Хвост яны павінны трымаць над вадой, інакш ён намокне і стане вельмі цяжкім. Новы стыль плавання ад вавёрак. А яшчэ ў гэтай цікавай жывёлы 4 пярэдніх зуба, і яны растуць увесь час. Гэта я ведаю. Менавіта таму вавёрка заўсёды нешта грызе, каб сточваць свае зубкі і падтрымліваць іх патрэбнага памеру. А свой прыгожы пухнаты хвост вавёрка выкарыстоўвае як руль, каб пералятаць з дрэва на дрэва. А яшчэ як коўдру, пад якой можна утульненька уладкавацца і не змерзнуць у самыя халодныя зімовыя ночы. А давайте мы зараз таксама утульна уладкуемся і паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Сябры, мы вельмі цікава і карысна правялі гэты час. А зараз запрашаем вас прагуляцца па вуліцы, падыхаць свежым паветрам. Як гэта прагуляцца? Дзецям зараз трэба адпраўляцца ў садкі і школы. Дык гэту прагулку я і маю на ўвазе. Паглядзіце, на вуліцы ўжо такая прыгожая вясна. Траўка зялёненькая, лісточкі вось-вось на дрэўцах з'явяцца. Кася, якая ты у нас паэтычная натура. Прызнайся, па сакрэце, я вершы складаю. Хочаце, пачытаю? Абавязкова, Касечка, паслухаем мы твае вершы, але ў другі раз. Кася, я ўпэўнены, што твои вершы усім спадабаюцца. Толькі нам і нашым сябрам-гледачам нельга спазняцца. Згодная, спазняцца нельга. Так што адпраўляемся па справах у добрым настроі. Толькі давайте яшчэ раз нагадаем, што мы сустракаемся з панядзелка па пятніцу. Роўна ў 7 гадзін раніцы На тэлеканале «Беларусь-3». У якую-небудзь з наступных раніц я вам свае вершы пачытаю. Так што не прапусціце! і да сустрэчы зранку У нашым добраранку! Не праспіце! І для ўмацавання добрага настрою маленечкі мультик паглядзіце. Ну, пакуль усе збіраюцца... Кася, хай глядзяць.